Традиційні процедури виконує головний рефері Павел Каранец. Традиційні потиски рук поміж тренерами і арбітрами. Новое правило для нашего футбола. Настраивается на гульню. А першее, что мы с вами зробим, это познайомимся сегодня на матчі з Маргоні Астраўца. Інших розных ападкаў, таму рыхтуемся мы да таго, каб назіраць за гэтай сустрэчай. Яна у нас распачынаецца свістком Паўла Каранца, і будзем мы сачыць за атакай Астраўца. Кільгіманаў дае перадачу на Ганжурова. Ганжуров далей у край, перадача ў цэнтр, удар па воротах. 1-0 робіцца лік праз аўтагол ад Маргоні. Вось так вось нечакана пачынаецца у нас гульня. 11-я хвіліна становіцца для Астраўца шчаслівай. Дукса адпраўляе мяч па створы, Дрозд яго выбівае. Разгуляў Астравец мяч з-па-за межаў поля, закід у штрафную. Пероў вось так вымушаны дзейнічаць. Мяч па-іншаму усталяваць. У зону удар па воротах. Роман Давыскіба біў. Елагін на партнёра. Падача. Пераляцеў мяч праз Мокшына. Кавалевіч не трапляе ў вароты. На дрыблінгу прыбірае супернікаў, скідае на Кавалевіча. Кавалевіч, падача. Удар па воротах. Міма.